Старажытны горад Ваўкавыск – адзін з некалькіх гарадоў Панямоння, узнікшых у канцы 10 стагоддзя у ходзе славянскай каланізацыі гэтага рэгіёну. Заняў самыя высокія пагоркі ў ваколіцах ракі Ваўкавыі, а ў 15 стагоддзі перамясціўся бліжэй да скрыжавання гандлёвых дарог. Быў адным з цэнтраў гістарычнай Літвы, у якой нарадзілася самая моцная за всю гісторыю Беларусі дзяржава Вялікае княства Літоўскае. Зараз раённы цэнтр на Гарадзеншчыне без асаблівых адметнасцяў. Ваўкавыск для нашай часткі Еўропы лічыцца даволі вялікім горадам, больш за 40 000 жыхароў. Як рэдка бывае, у яго вельмі простая этымалогія назвы. Усім зразумела, што паходзіць ад воўка, толькі не зусім ясна, ці то ад воўчай шыі, выі, ці то ад воўчага спеву выцця. Ваўкавыск належыць да шэрагу самых старажытных гарадоў краіны, але з асаблівасцяў беларускай гісторыі першыя некалькі стагоддзяў яго існавання ніяк не адлюстраваныя ў тагачасных летапісах. Ён, як і іншыя гарады беларускага Панямоння, за выключэннем Гародні, упершыню трапіў у пісьмовыя крыніцы толькі ў сярэдзіне 13 стагоддзя. Ваўкавыск праз усю сваю гісторыю быў важным горадам Панямоння, спачатку ў Гарадзенскім княстве 12 стагоддзя, потым у Вялікім княстве Літоўскім ад сярэдзіны стагоддзя 13. Мае унікальную гістарычную планіроўку, у якой горад 10-13 стагоддзя тапаграфічна аддзелены ад пазнейшага, новачаснага і навейшага. Як складвалася гісторыя гэтага цікавейшага паселішча на берагах Росі і Ваўкавыі? У чым яе адметнасць? Што засталося ў гістарычнай частцы? Якія помнікі архітэктуры і падзеі з імі звязаныя? Каб паглядзець усё на месцы, кіруемся ў прагулку па слаўнаму гораду Ваўкавыску. Горад Ваўкавыск упершыню ў пісьмовых крыніцах згадваецца зімой 1249-50 гадоў. Аднак археалагічныя раскопкі выявілі на Шведскай гары старажытным дзядзінцы сляды паселішча, якое пачыналася ў другой палове канцы 10 стагоддзя. У Ваўкавыску склалася незвычайная тапаграфія, бо ў 15 стагоддзі горад перамясціўся з пагоркаў на скрыжаванне дарогаў каля рэчкі Ваўкавыі, і старажытныя цэнтры засталіся збоку на пагорках і непашкоджаныя гарадской жыццядзейнасцю. Ваўкавыск доўгі час знаходзіўся і знаходзіцца зараз у арбіце Гародні. Недабудаваная царква 12 стагоддзя на замчышчы належыць да гарадзенскай архітэктурнай школы. Калі на Гарадзеншчыне стваралася новая дзяржава Вялікае княства Літоўскае, Ваўкавыск удзельнічаў у гэтым працэсе разам з Гародняй. Але ўсё-такі гэта быў меншы па памерах і па значнасці гарадскі цэнтр Панямоння. Атрымаў самакіраванне па магдабургскаму праву ў 1503 годзе. Ясная справа, гербам быў прыняты воўк, дакладней воўчая галава. Быў цэнтрам удзельнага княства, потым павета. Да яго не даходзілі крыжакі, дарогу ім перакрывала Гародня. Вядомы толькі адзін выпадак, калі ордэнскія войскі спалілі горад. Зімой 1410 года, якраз у год знакамітай Грунвальдскай бітвы, дзе годна змагалася таксама і ваўкавыская харугва. Бурылі горад расейцы ў сярэдзіне 17 стагоддзя і шведы ў пачатку 18-га. Ад іх засталася памяць у выглядзе назвы старажытнага дзядзінца Шведская гара. У 17-18 стагоддзях горад набыў барочную планіроўку, у ім дамінавалі будынкі касцёлаў. У 1812 годзе у горадзе размяшчаўся штаб другой расійскай арміі, якой камандаваў генерал Багратіён. Сядзібны шляхецкі дом 19 стагоддзя, дзе сёння месціцца музей, часта называюць домам Багратыёна. Слаўная і даўняя гісторыя горада дрэнна вывучаная. Адзіная навуковая манаграфія, напісаная па выніках археалагічных раскопак яшчэ ў 70-е гады 20-го стагоддзя. Горад Ваўкавыск пачынаўся ў гэтых мясцінах на 3 пагорках.
якія мясцовай традыцыі носяць назву Шведская гара, Замчышча і Муравельнік. Пасяленне тут узнікла ў канцы 10 стагоддзя, і, прынамсі, дакладна вядома, што горад займаў у гэтыя пагоркі да 13 і, можа быць, да канца 14 стагоддзя. Тут праведзены даволі значныя археалагічныя раскопкі, знойдзены самыя розныя рэчы, прытым унікальныя. На Шведскай гары вельмі шмат знойдзена ўзбраення коннага воіна-рыцара. І там пазней была сядзіба князя, дзядзінец, жыў князь са сваёй дружынай. Замчышча ў 12-13 стагоддзі это быў так званы вакольны горад, умацаваны рамесны пасад. І самая унікальная знаходка на гэтым замчышчы это парэшткі недабудаванай царквы 12 стагоддзя, мураванай царквы, якая несумненна належала да гарадзенскай архітэктурнай школы. Гарадзішча Муравельнік размешчана трохі далей, там жыццё паступова занепадала ўжо ў 12-13 стагоддзі. А пазней, ужо ад пачатку 15 стагоддзя, горад быў перанесены трохі далей, да рэчкі Валкавыі на скрыжаванне гандлёвых шляхоў. Прычынай гэтага пераносу былі розныя абставіны, як геаграфічныя, па рэльефу гэты пагоркі былі аддзелены ад рэчкі, так і гістарычныя. Ад 15 стагоддзя Ваўкавыск пачаў развівацца менавіта з гэтага месца, з галоўнай плошчы, якая тады называлася рынак. Чаму так? Чаму людзі пакінулі тыя ўмацаваныя пагоркі, перайшлі сюды? Прычына ў тым, што наступіў у нашай дзяржаве доўгі час мірнага жыцця. Пасля разгрому Тэўтонскага ордэна ў 1410 годзе некалькі стагоддзяў Рэч Паспалітая, у прыватнасці цэнтр Рэчы Паспалітай, Панямонне знаходзілася ў зоне міру. На ўсходзе прыходзіла Масква, але там яе спынялі нашыя гарады ўсходнія з моцнымі замкамі Полацак, Віцебскім, Псіслаў, Магілёў. Тут, у цэнтры агромністай дзяржавы Рэчы Паспалітай, в 16 стагоддзі, гарады беларускага Панямоння былі абсалютна абароненыя, абсалютна спакойныя. І таму яны развіваліся натуральным чынам і не мелі ўмацаванняў. Гэта ўвогуле унікальная сітуацыя в Еўропе, калі гарады сярэднявечныя і пачаткаў новага часу не мелі гарадскіх умацаванняў. І вось тут, на скрыжаванні дарог каля пераправы праз рэчку Валкавыю, узнікла гандлёвая плошча цэнтральная, тут стаяла ратуша пазней. Планіроўка развівалася вуліц у адпаведнасці з кірункам дарог. Была вуліца Віленская, вуліца Гарадзенская, яшчэ былі вуліцы мясцовыя. І тут самае ранняе культурнае наслаенне, которое тут могуць быць, это наслаенні 15 стагоддзя. Валкавыск даволі рана атрымаў магдебургскае права. 1503 год у блакітным полі галава ваўка, дакладна звязана з назвай горада. І гэты горад быў павятовым цэнтрам, належаў да Наваградскага ваяводства. Перажыў усе трагедыі нашай дзяржавы. Нават расейцы 2 разы яго рабавалі, знішчалі ў 18 стагоддзі, потым у паўночную вайну шведы горад спалілі ў 1706 годзе. Потым яшчэ пракотваліся войны. Нават так сталася, што нейкі час Валкавыск быў горадам у Беластоцкай вобласці. Это пасля 1939 года ён стаў горадам Беластоцкай вобласці. І толькі пасля Другой световай вайны яго ўключылі ў Гарадзенскую вобласць. І цікава, што тут, у гэтым гістарычным цэнтры, не захаваліся старыя будынкі, няма нічога раней 19 стагоддзя. Это такая даволі рэдкая з'ява для нашых гарадоў, таму што в асноўным горад быў, па-першае, драўляны, па-другое, тут праходзілі шматлікія войны. Але калісьці не так даўно в гэтым горадзе праводзіліся дажынкі, горад даволі добра адрамантаваны, пры нагодзе там некалькі будынкаў старых знішчылі, але горад зараз выглядае так па-еўрапейску. Самая хіба вялікая цікавостка Ваўкавыска – это сядзібны дом, вядомы пад назвай Дом Баграцыёна. Ён па дакументах, скажем так, па апісаннях, збудаваны ў 1805 годзе, хаця, на жаль, гэта дакладна не ўстаноўлена. І в гэтым доме ў 1812 годзе, калі пачыналася франка-руская вайна, месціўся штаб другой расійскай арміі пад камандай генерала Петра Баграцыёна. Таму назва этого будынка Дом Баграцыёна, але гэта сядзібны дом пачатку 19 стагоддзя, ён драўляны, аднапавярховы, і яму надае велічнасць і адметнасць гэты порцік з такім фасадам, франтонам выгнутым, з 4 калонамі з мезанінам.
В этом доме местится музей, а конкретно в этом доме местится экспозиция по войне 1812 года. Экспозиция вельми цікавая. И в 1950 году каля гэтага дома поставлены помнік, бюст генералу Багратиону, працы выбітнага беларускага скульптара Заіра Азгура. У Ваўкавыцкім военно-гістарычным музеі усе памяшканні доміка Багратиона аддадзены па экспазіцыю войны, гісторыі войны 1812 года, франко-русской войны. Унікальнасць гэтай экспазіцыі в этом музеі практычна нема муляжоў. Гэты музей цалкам складаецца з аўтэнтычных рэчаў. Вся экспазіцыя гэта і зброя тагачасная, і вогнепальная, і шаблі. Гэта і абмундзіраванне французскае, расійскай арміі. Гэта кнігі выдадзены таго часу. Гэта гравюры, у тым ліку першыя такія лубачныя карцінкі, плакаты агітацыйныя супраць Наполеона, можна сказаць, першыя праявы у пачатку 19 стагоддзя інфармацыйнай вайны. Музей вельмі добра дагледжаны, вся экспазіцыя. І калі ідзеш сярод усіх гэтых рэчаў, вот это вот адчуванне аўтэнтычнасці, яно вельмі ўплывае на ўспрыманне ўсёй экспазіцыі. Адно са старэйшых ацалелых манументальных збудаванняў Ваўкавыцка – это касцёл святога Вацлава, збудаваны ў 1846-48 годах, што было непростай справай. Бо пасля паўстання 1830 года на былых землях Рэчы Паспалітай, у тым ліку Беларусі, пачалася русіфікацыя. І атрымаць дазвол нават на будаўніцтва касцёла было вельмі складанай справай. Акрамя таго, у горадзе Ваўкавыску, хіба адзіным з нямногіх гарадоў Беларусі, на тэрыторыі, гарадской тэрыторыі знаходзіцца помнік паўстанцам 1863 года, паўстання Кастуся Каліноўскага. Ён у Ваўкавыску стаіць, гэты крыж з двумя косамі, сімвалізуюць зброю касінераў, на польскіх вайсковых могілках, што, праўда, на ўскраіне, але на гарадской тэрыторыі. Прагулка па горадзе Ваўкавыску пакідае цікавыя назіранні. Увесь час знаходзішся пад уражаннем ягонай гісторыі. Падобна на вялікшая адметнасць і індывідуальнасць гэтага горада ў ягонай асаблівай гісторыі. Мясцовыя людзі, здаецца, гэта разумеюць і ганарацца. Вось помнік ваўку ў цэнтры горада, музей, вядомы на всю краіну. Але ёсць некалькі момантаў, якія псуюць агульнае ўражанне. Напрыклад, савецкіх назваў вуліцаў нават больш, чым у многіх іншых гарадах Беларусі. Музей таксама своеасаблівы. Ваўкавыскі музей носіць імя князя Багратыёна. Нават створана легенда, што гэты расійскі генерал-грузін у 1812 годзе меў свой штаб у будынку гэтага музея. Сумняваюся, што гэта падзея была самай важнай у тысячагадовай гісторыі Ваўкавыска. Гуляючы па Ваўкавыску, бачыш, горад жыве сваім клопатным матэрыяльным жыццём. Працуюць прадпрыемствы, установы, зноў даюць аўтамабілі, аўтобусы, відно дбанне пра чысціню вуліц. З культуры гучыць расійская папса, развешаны афішы яе выканаўцаў. І ўрэшце разумееш галоўную супярэчнасць гэтага горада паміж беларускай гісторыяй і расійскай сучаснасцю.